Вітаю, шановне господарство! З вами Наталья Сліж, значить ви на каналі Астрологія, гісторія рок-н-рол або надстрок у астрамах. І сьогодні розмова у нас буде ісці про калідор зацемненняў, які адбудзецца ў жніўні 26 года, пра яго магчымасці і выклікі для новай эпохі. І гэтая тэма вельмі актуальная, вельмі папулярная, таму што зацемненні са старажытнасці на іх звярталі ўвагі, рабілі прагнозы. І, напрыклад, калі вы хочаце паглядзець, як гістарычна гэта адбывалася, то у гэтым годзе быў надрукаваны мой артыкул у вельмі вядомым часопісе Галілеана ў Італіі, і ён якраз быў прысвечаны сонечнаму зацемненню, якое адбылося, увага, 12 жніўня 1654 года. І пра яго вельмі шмат размаўлялі ў Еўропе, у Вялікім княстве літоўскім, і адзін з прагнозаў, які быў яшчэ зроблены ў 1653 годзе, што будзе вайна з маскоўскай дзяржавай. І вот як гэта гістарычна абмяркоўвалася, можаце пачытаць спасылкі, я вам дам. Дадзены калідор зацемненняў пачынаецца 12 жніўня і сканчваецца 28 жніўнем. І так, чым гэта зацемненні будуць нам важныя і актуальныя? У першую чаргу самі зацемненні яны маюць менавіта больш сацыяльны характар і больш уплываюць на гараскопы краін і на падзеі, якія адбываюцца ў пэўнай тэрыторыі. Канешне, яны могуць мець і персанальны ўплыў на, не так, як гаворыць, на знакі зодыака. Кожнае зацемненне яно адбываецца ў пэўным градусе, і таму, напрыклад, калі, умоўна кажучы, у вас ёсць знак леў, а сонца у вас у першым знаку льва, а зацемненне ў 21, то такой уплыў будзе мець ускоснае значэнне для вас, а не непасрэднае значэнне. Таму гэта ўсё трэба правяряць персанальна па кожнаму гараскопу. Магу сказаць, што людзі практыкуюць практыкі спецыялізаваныя рознага плана для прапрацоўкі тых ці іншых момантаў для сябе, і я гэтыя практыкі раблю спецыяльна на падставе персанальнага гараскопа, таму калі вам гэта цікава, можаце звяртацца і пісаць мне ў прыват. І так, зацемненне, якое у нас адбудзецца 12 жніўня, і яго пік прыйдзецца прыкладна на 9 гадзін вечара. Яно не адбываецца менавіта само зацемненне і ў роўную хвіліну, яно нарастае паступова і паступова сыходзіць. Што цікавае, што трэба ведаць пра гэтае зацемненне? Яно будзе вельмі моцнае, інтэнсіўнае і будзе вельмі прыносіць шмат энергіі. Сама структура зацемнення будзе мець сутнасць вогненную і паветраную. Акрамя таго, яно мае непасрэднае дачыненне да новай эпохі, таму то, што зараз ідзе бісекстыль паміж важнымі сацыяльнымі планетамі, як Уран, Нептун і Плутон, то гэта зацемненне яшчэ больш гэтую энергію падштурхне, яшчэ больш будзе развівацца, і новыя тэндэнцыі будуць мець гэтую моц. Пры гэтым яно справакуе яшчэ больш інтэнсіўных падзей, і я не магу сказаць, што негатыўна, якраз яно будзе даваць вельмі шмат моцных і пазітыўных падзей. Это такая будзе, можна сказаць, моцная энергія, але моцная энергія, яна якраз прызначана не для ўсіх. Хто з гэтым не можа справіцца, яна, нават пазітыўная моцная энергія, можа прывесці да негатыўных наступстваў. Паўплывае на такія знакі, як леў, таму што ў самім знаку будзе праходзіць зацемненне, і яно яшчэ будзе побач стаяць такая планета, як Юпітер, якая дае пашырэнне всем тэндэнцыям. Будзе пад уплывам такія знакі, як Вадалей, Шалі, Авен, Целец і Скарпіён. Гэта значыць не толькі, што там, дзе у каго ў гараскопе сонца знаходзіцца, але нават калі там знаходзяцца і іншыя планеты, але ўсё гэта трэба глядзець непасрэдна ў сам гараскоп. Далей, калі мы кажам пра само
зацемненне наступнае, это зацемненне месяца, якое закончыць калідор зацемненняў 28, і яно будзе ў знаку Дзева, то варта адзначыць, што яно будзе вельмі моцна эмацыйнае, напружанае, канфліктнае, і яно справакуе шмат нечаканых канфліктных сітуацый і канфліктных праблем, у якіх будуць удзельнічаць як звычайныя людзі, так і кіраўнікі краін. Яно закране такія знакі задыяку, як Дзева, рыбы, блізнецы і целец. Прычым якраз гэтыя знакі будуць максімальна атрымаюць напружанасць. І ў некаторых выпадках можна сказаць, што это будзе нават фатальным. І сонечнае зацемненне, яно ўсё ж такі больш мае ўплыў для сацыяльных пэўных тэндэнцый, а зацемненне месяца больш для такіх тэндэнцый унутраных, прыватных, але тут не будзе так, што зацемненне месяца толькі і выключна прыватнае. Калі сонечнае я бы раіла для выкарыстаць для такіх пазітыўных для себя зменаў, то на зацемненне месяца гэта той перыяд, калі варта себя паводзіць асцярожна, лішні раз не ўлазіць у канфлікты і глядзець на сваю бяспеку. Таму што справакаваныя розныя сітуацыі ў зацемненні месяца, дзе будзе аж 8 тау квадратаў, аж 8 напружаных такіх сітуацый у гараскопе, то і гэта ўсё будзе мець доўгія наступствы. І таму на зацемненне месяца варта себя паводзіць максімальна асцярожна і уважліва. Вось такія папярэднія развагі пра зацемненне, якое адбудзецца пра калідор, які пачнецца з 18-го. Да калідора зацемнення варта рыхтавацца, і калі камусьці будзе цікава замовіць для сябе персанальную практыку або праверыць, як гэтае зацемненне будзе у вас у гараскопе, то звяртайцеся. Дзякую за ўвагу. Падпісвайцеся, стаўце падабайкі.